Смертоноснае лячэнне. Пасля аперацыяў на сэрцы памерлі 9 пацыентаў. Крэдыт пад 1% страчвае прывабнасць. Прычына – абмежаванні ў сплаце. Нізкія падаткі і продаж алкаголю. Улады ратуюць вясковыя крамы. Гэта аб'ектыў. Анастасія Русецкая. Вітаю спадарства і запрашаю. Прынамсі 9 пацыентаў памерлі ў Беларусі пасля аперацыяў на сэрцы, падчас якіх людзям уводзілі адзін і той жа індыйскі прэпарат. Вядома пра гэта стала толькі цяпер з дакументаў, якія Белпол перадаў журналістам «Зеркала». Міністэрства аховы здароўя яшчэ ў сакавіку загадала выключыць з абарачэння праблемны сродак, але пра смерць пацыентаў публічна не паведаміла. Ірына Дарафейчук. Паводле дакументаў, што трапілі да Белполу, са студзеня да пачатку сакавіка пацыентам аддзелаў кардыялогіі ў Берасці і Менску падчас аперацыяў уводзілі індыйскі прэпарат кардыурэкс. Гэта адэназін, сродак, які на кароткі час запавольвае або спыняе працу сэрца і дазваляе хірургу правесці складаны этап аперацыі. З 13 пацыентаў, якія атрымалі прэпарат у Берасцейскай абласной больніцы, 8 памерлі. Пры гэтым у 5 з памерлых у Берасці, як вынікае з дакументаў, развіўся стэрнамедыастыніт. Гэта цяжкі інфекцыйны працэс, калі запальваецца і нагнойваецца грудзіна і тканкі ўнутры грудной клеткі. У 3 выпадках пачаўся сепсіс, стан, калі імунная сістэма дае збой у адказ на інфекцыю. Дадаткова у 2 пацыентаў была генералізаваная інфекцыя. У 9 пацыентаў Менскага рэспубліканскага навукова-практычнага цэнтру кардыялогія, якім уводзілі кардыурэкс, таксама развіўся сепсіс. Адна жанчына памерла. У адрозненне ад Берасцейскай больніцы РНПЦ паведаміў пра выпадкі санітарным службам. Правяранне паказала нестэрыльнасць індыйскага прэпарату. У ім выявілі тыя ж бактэрыі, што і ў крыві пацыентаў. Ніводнага шпіталя ў свеце няма лабараторыі ў аперацыйнай, каб рабіць аналізы за 10 хвілін да ўколу. То бок гэта выключана. І часцей за ўсё менавіта вось гэты строгі кантроль, ён павінен рабіцца перад паступленнем у бальніцы. 13 сакавіка Міністэрства аховы здароўя загадала выключыць з абарачэння партыю кардыурэксу індыйскага вытворцы Well Cure Remedies. Аднак грамадскасці ні пра небяспеку, ні пра смерць пацыентаў не паведамілі. Маштаб жа даставаў мог быць значным. Беларуская кампанія UMB Farm павінна была закупіць амаль 6 тысячаў адзінак прэпарату. Сярод атрымальнікаў 24 медычныя установы па ўсёй Беларусі. Ці належалі ўсе дастаўленыя лекі да заражанай партыі, невядома. Шкода, нанесеная нейкім лекам, яго неправільным ужываннем, ці яго тым, што ўвогуле гэты лек нельга было ўжываць, ці гэты лек неякасны. Гэта крымінальная справа, гэта рабіць трэба толькі ў рамах крымінальнай справы. І да, можна падаваць у міліцыю, прокуратуру, арыштаваць доказы, патрабаваць правядзення следчых дзеянняў. Аб праблемным кардыурэксе пазней стала вядома і за межамі Беларусі. У траўні Сусветная арганізацыя здароўя папярэдзіла пра небяспеку партыі гэтых лекаў. У ліпені пра нестэрыльны прэпарат у Беларусі паведамлялі казахскія фармацэўты, а індыйскі рэгулятар прызнаў партыю неадпаведнай стандартам якасці. Ірына Дарафейчук, Белсат. Крэдыт пад 1% зрабіўся менш прывабным. Беларусбанк змяніў умовы іпатэкі на жытло ў новабудоўлях. Цяпер нельга датэрмінова сплаціць асноўную пазыку цягам першых 5 гадоў. Паводле новых умоваў першыя 2 гады дзее льготная стаўка – 1% гадавых. Затым наступныя 3 гады трэба плаціць паводле асноўнай стаўкі 15,4%. І толькі пасля гэтага з'яўляецца магчымасць закрыць пазыку раней за тэрмін. Новыя правілы тычацца дамоваў, якія будуць заключаныя пасля зменаў. Навіну актыўна абмяркоўваюць у сацыяльнай сетцы Threads. Мноства тых, хто разлічваў скарыстацца крэдытам, змяняе свае планы. Іпатэку пад 1% Беларусбанк запусціў у пачатку жніўня. Яна разлічаная на набыццё жытла ў новабудоўлях у партнёрстве з шэрагам забудоўнікаў. У Латвіі выявілі ўжо другі за месяц падземны тунэль пад мяжою з Беларуссю. Праз яго, паводле латвійскай памежнай службы, ў краіну трапілі 28 замежнікаў, якіх пасля вярнулі ў Беларусь.
Першы тунэль памежнікі выявілі 10 жніўня, тады праз яго прайшлі яшчэ 15 чалавек. Падобныя падземныя хады раней выяўлялі і ў Літве. Паводле памежных службаў там зафіксавалі ўжо 12 спробаў незаконнага трапляння ў краіну мігрантаў праз тунэлі. Паводле Фронтексу, Еўрапейскага агенцтва памежнай і берагавой аховы, да будавання тунэляў могуць быць датычныя дзяржаўныя структуры Беларусі. Беларусь з 1 верасня цалкам закрывае амбасаду ў Фінляндыі. Адпаведную пастанову прыняў Савет міністраў. Дакумент апублікавалі на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. Дыпламатычныя стасункі паміж дзяржавамі былі ўсталяваныя ў 1992 годзе, але паўнавартасная беларуская амбасада запрацавала ў Хельсінкі толькі з канца 2011. Дыпмісія была акрэдытаваная па сумяшчальніцтве і ў Даніі. Пасля мірных пратэстаў 2020 года дыпламатычныя стасункі былі фактычна пастаўленыя на паўзу. Мы разумеем і ведаем Фінлянду як краіну, адну з найбольш перадавых краін у свеце у плане развіцця чалавечага капіталу і ў плане адукацыі, ў плане эканомікі. Краіна, якая пастаянна трапляе ў рэйтынг самых шчаслівых краін у свеце. І тут, калі Беларусь адтуль сыходзіць, можа падацца, што ў нас ужо пераізбытак гэта шчасця ў Беларусі, што нам не трэба вучыцца ў фінаў чамусьці. Але, конечно, хацелася б, каб Беларусь больш брала ад такіх перадавых краін, тым больш, што краіны поўначы еўрапейскай, яны у цэлым зацікаўленыя ў супрацоўніцтве з Беларусю. Дэфіцыт паліва ў Расіі прымушае нашых усходніх суседзяў шукаць развязанне праблемы, у тым ліку і ў нашай краіне. Гэтак у Маскве аўтаўладальнікам пачалі прапаноўваць так званыя паліўныя туры ў Беларусь. Падрабязней пра новую паслугу Наста Печанькова. Цяпер не толькі на закупы ў Зары ці па даступны інтэрнэт. Расейцы знайшлі новую прычыну для паездак у Беларусь. Гэтым разам, каб зэканоміць на паліве, усходнія суседзі пачалі вазіць у нашу краіну аўтамабілі на заправку. Паслугу прапанавала адна з маскоўскіх кампаній. Мы не ожидали, что это такой фурор соберет. Я, наверное, никогда не проспался такого количества сообщений. Пока этот проект в разработке, и он только для наших клиентов. Либо для тех, кто хочет заказать автомобиль, либо для тех, кто уже заказал и ждет выдачи. Если это вдруг будет работать на будущее, понятно, что это можно будет как-то рассматривать как отдельную бизнес-идею. Паводле телеканалу «Инфомоскоу-24» схема новой паслуги простая. Машину забирают в Москве, загружают на аўтавоз и вязут у Минск. Тут авто заправляют до полного бака и затым вяртаюць уладальніку. Увесь працэс займае каля сотню. Дарэчы, у Беларусі палюных турыстаў сустракаюць зусім не гасцінна. Обкладываешь белорусские заправки? 100 литров, 25 и 70. 95 литров. Обокрал белорусов. Молодец, сынок. Новый бізнес мае крытыку. Адныя кіросы выказваюць сумневы наконт эканоміі ў такой схеме з улікам дастаўкі машыны ў Беларусі назад. Таксама не ўсе аўтаўладальнікі гатовыя даверыць сваю машыну перавозніку для транспартавання ў іншую краіну. Просто бред, я даже комментировать не хочу. Серьезно. Кто? Вы отдали бы свою машину кому-то, чтобы заправить? Цікавасць да беларускага паліва з'явілася ў расейцаў пасля яго дэфіцыту ў некаторых рэгіёнах Расіі. А гэта, у сваю чаргу, было вынікам удараў Украіны па расійскіх НПЗ. Наста Печанькова, Белсат. Толькі з дазволам дзяржаўнага органу. У Беларусі змяняюцца правілы выезду групаў дзяцей за мяжу. Пра атрыманне дазволу мае парупіцца арганізатар паездкі. На ім жа ляжыць і адказнасць за жыццё і бяспеку маленькіх турыстаў. Тэму працягне Кацярына Андрэева. Паводле пастановы, трое дзяцей ужо лічацца арганізаваною групаю. Каб вывесці іх за мяжу без бацькоў, юрыдычная або фізічная асоба павінна за месяц падаць пакет дакументаў. Гэта праграма імпрэзаў, спіс дзяцей ды іхных законных прадстаўнікоў, а таксама звесткі пра крыніцы фінансавання падарожжа, маршрут і пражыванне. Запатрабуюць і абавязковую страхоўку, якая пакрывае наданне экстранай дапамогі ў выпадку надзвычайных здарэнняў. Пры наяўнасці звестак аб неспрыяльным эпідэмічным іншым становішчы ў краіне ўезду арганізаванай групы упаўнаважаны орган адклікае ліст аб узгадненні выезду арганізаванай групы за межы Рэспублікі Беларусь. Вось гэта і самая асноўная інавацыя, якая ёсць у гэтым палажэнні. Усе гавораць, што там якась адказнасць накладаецца. Гэта ўсё было. Любы дарослы, які з групай дзяцей падарожнічае, ён адказны за бяспеку і за ўсё звязана з гэтымі дзецьмі.
У чэрвені пасля інцыдэнту з беларускім аўтобусам, які трапіў пад удар у Бранскай вобласці, Лукашенко заклікаў забараніць любыя паездкі дзяцей за мяжу без дазволу дзяржавы. Надо запретить всякие поездки без государственного на то надзора и разрешения. Родители решили, частные компании обратились. Выдаваць дазвол у залежнасці ад зместу праграмы будуць профільныя ведомствы ад Мінадукацыі да Мінспорту. Паездкі ад дабрачынных фондаў і царквы будуць зацвярджацца ў выканкамах. Пры гэтым канкрэтныя краіны з неспрыяльным становішчам у дакуменце не згадваюцца. Тут обмежевывается выезд в СНД. Просто как прямо не говорить про то, что нашим громадянам, асабіста дзецям небяспечна ездзіць у Расію, ён гаворыць про абстрактныя краіны, у якіх не можа быць небяспечна. Раней МЗС Беларусі заявіла пра безумоўнае выключэнне выезду беларусаў у зоны канфліктаў, баявых дзеянняў і сумежных з імі рэгіёнаў. Новая пастанова ўраду набывае моц 21 верасня. Кацярына Андрэева, Белсат. Падаткі для тых, хто гандлюе на вёсцы, зменшыць удвая. Да таго ж, такім гандлярам дазволяць прадаваць алкаголь незалежна ад памеру крамы. Гэтыя ды іншыя змены прадугледжвае новы ўказ аб развіцці гандлю, грамадскага харчавання і побытавага абслугоўвання сельскага насельніцтва. Ці выратуюць вясковы гандаль такія захады? Адказ шукала Марина Янович. Деревню надо достойно обслуживать, если мы от деревни чего-то хотим. Гэтак Александр Лукашенко анансаваў мэты цяперашняга ўказу. Дакумент, апроч іншага, да 2029 года на 50% змяншае падатак на прыбытак ад рэалізацыі тавараў, работаў і паслуг у сельскай мясцовасці, а таксама стаўку падаходнага падатку для індывідуальных прадпрымальнікаў гандляроў. Сённяшні законапраект гэта не нешта такі, не нейкі падарунак прадпрымальнікам, якія гандлююць у сельскай местнасці. Гэта фактычна перапакоўка таго, што ўжо было, але зараз яшчэ дадаецца і так званы прымус. Пры гэтым гандлёвыя сеткі не павінныя перашкаджаць дзейнасці Белкаапсаюзу, а яго стратнасць за 6 месяцаў сёлета вырасла ў 11 разоў да 16 мільёнаў 400 тысячаў рублёў. Колькасць сельскіх крамаў скарацілася летась на 314, але, здаецца, выйсце знойдзенае. Гандлёвыя сеткі, на якія прыпадае больш за 15% продажу харчоў у раёне, павінны забяспечыць вёскі аўтакрамамі. Если Евроопт и Евроторг взяли там какую-то золотую жилу и имеют там, нормально работают, и рентабельность у них за 30, а то и 50, ну, прихватите по дороге там или где-то сбоку менее развитые поселки и деревни. Указ прадугледжвае дазвол на гандаль алкаголем незалежна ад памеру крамы, і гэты пункт здольны даць дадатковы прыбытак бюджэту. Апроч таго, адказнымі за належнае гандлёвае абслугоўванне прызначаныя старшыні абласных і раённых выканкамаў, а таксама кіраўнікі суб'ектаў гандлю. Асноўны сэнс, каб за кошт прыватных сетак і вось старшыні райвыканкамаў, якіх прызначылі крайнімі за гэтую праблему, на ўсё гэта паўплываць. Замест таго, каб ствараць сапраўдныя умовы на тое, каб развіваць бізнес у вёсцы. Для такога развіцця, на думку эксперткі, патрабуюцца вялікія грошы. Ніякія часовыя гандлёвыя льготы не ўратуюць сельскага жыцця. Неабходныя радыкальныя рэформы, каб беларуская вёска адрадзілася, каб у ёй былі добрыя дарогі, школы, працоўныя месцы з дастойнай аплатай, каб людзі маглі спакойна працаваць на зямлі. У дзяржавы, відавочна, на гэта свае планы. Марина Янович, Белсат. У Кыргызстане на дне цясніны Курумды знайшлі целы 3 альпіністаў. Паводле кіраўніка Федэрацыі альпінізму Кыргызстану, з вялікай імавернасцю гэта загінулыя беларусы Максім Палянскі і Мікалай Свірыдаў, а таксама грамадзянін Літвы Сяргей Рубцоў. Яны зніклі пасля ўзыходжання на пік Курумды ў пачатку жніўня. Дакладна высветліць асобы загінулых і забраць целы з вышыні каля 6,5 тысяч метраў пакуль немагчыма праз кепскае надвор'е. Альпіністы перасталі выходзіць на сувязь 2 жніўня. Напярэдадні яны дасягнулі вяршыні Курумды і пачалі спуск на паўночным грэбні. Аднак у дамоўленае месца група так і не прыйшла.
На Беларусьфільме працягваюцца здымкі серыялу пра міліцэйскую дынастыю. Галоўную ролю ў ім грае расійскі актор Кирилл Кузнецов. Выданне «Зеркало» проверило сайт дзяржаўных закупак и высветлило, что за здымки ў Беларусі Кузнецов атрымае гонорар у 22 разы больше, чем ягоныя беларускія коллеги. За ролю офицера Алексея российскому актору обяцаюць больш за 408 тысяч беларускіх рублёў, або 137 тысяч долларов. Гэтыя грошы выплацяць з бюджэту. Для параўнання гонорары іншых актораў значна меншыя, ад 18 тысяч до 850 беларускіх рублёў. Пра здымкі міліцэйскага серыялу слова «афіцэра» стала вядома сёлета ў сакавіку. Тады кіраўнік МУС Іван Кубраков адзначыў, што ў 24 серыях распавядуць пра дынастыю міліцыянтаў. Падзеі ахопяць перыяд з 1941 па 2020 год. Рэжысёркай праекту выступае Агата Мацко, якая была сярод арганізатараў марафону адзінства перад выбарнай агітацыяй Александра Лукашэнкі. У Капенгагене беларусы ладзяць грамадскую ініцыятыву «Піраты і піраткі каралевы Сафіі» у гонар каралевы Даніі Сафіі Менскай. Удзельнікі хочуць прыцягнуць увагу да амаль забытай старонкі беларускай гісторыі і сімвалічна вярнуць яе ў нацыянальную памяць. Сафія Менская ў 12 стагоддзі зрабілася каралеваю Даніі, выйшаўшы замуж за Вальдэмара Вялікага. Адна з галоўных таямніцаў, якая звязвае яе з Даніяй, невялікі залаты крыж, які сёння захоўваецца ў нацыянальным музеі ў Капенгагене і вядомы як крыж Дагмар. Даследнікі дапускаюць, што насамрэч ён мог належаць Сафіі Менскай. Дзяўчаты мясцовыя адвялі ў музей і распавялі, што вось ёсць крыж і ёсць імавернасць, што ён з Беларусі. І тады, як ува ўсіх, хто чакае вяртання крыжа Ефрасіні Полацкай, маё сардэчка прапусціла адзін удар, бо вы ўсе ведаеце, што калі вернецца крыж Ефрасіні Полацкай дадому, скончыцца нашае ліхалецце. Пакуль мы не можам на сёння яго вярнуць, але можа, калі мы вернем іншы крыж, таксама штосьці спрацуе. Вось такой шалёнай ідэі і пачаўся міжнародны праект. Больш падрабязнасцяў пра ініцыятыву даведаемся неўзабаве ад нашага калегі Сергея Пелясы, які цяпер знаходзіцца ў Капенгагене, а пакуль папярэджанне ад сіноптыкаў. Заўтра ў Беларусі ізноў будзе спякотна, нават да плюс 36 на паўднёвым усходзе. Абвешчаны чырвоны ўзровень небяспекі. Выходны час прагулак, памятайце пра капелюшы і ваду. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Інфармацыйны вечар працягне студыя «Белсат», якую мы правядзем з Юліяй Лабанавай. Ну што ж, вітаю спадарства. Сёння ў студыі «Белсат» прагаворым пра трагічныя наступствы выкарыстання індыйскага прэпарату кардыурэкс у больніцах Беларусі. Госць эфіру Станіслаў Салавей, намеснік прадстаўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету ў сацыяльнай палітыцы. Таксама вас чакае аўтарскі праект Віталя Цыганкова. Сёння палітычны аналітык разважае пра візіт у Менск кіраўніка вайсковай хунты М'янмы і тое, чаму ўся гісторыя замежнай палітыкі Беларусі апошніх 30 гадоў гэта гісторыя правалаў. Будуць і іншыя тэмы. Заставайцеся з намі. Студыя «Белсат», праз імгненне запрашаем спадарства. Спадарства, гэта студыя «Белсат», Анастасія Русецкая і Юлія Лабанова. І традыцыйна на самым пачатку мы прапануем вам апытанне. Як стала вядома з дапамогай ініцыятывы «Белпол», лячэнне у беларускіх больніцах не заўсёды заканчваецца пазітыўна. Выпадак менавіта у больніцах з індыйскім прэпаратам і аперацыямі на сэрца, якія прывялі да трагічных наступстваў. У сувязі з гэтым мы ў вас пытаемся, ці давяраеце вы сістэме кантролю за якасцю лекаў пасля менавіта гэтай гісторыі з індыйскім прэпаратам кардыурэкс. І варыянты адказаў мы вам прапануем так, не,
часткова. Цяжка адказаць. Калі ласка, галасуйце. Галасаванне ананімнае, а таму бяспечнае. Можете таксама выказваць свае меркаванні пад трансляцыяй, якую вы бачыце на Ютубе. Спадарства, пачакаем на вашыя адказы, а пакуль звернемся да іншай тэмы, як сярэднявечная рэліквія праз стагоддзя аб'ядноўвае Беларусь і Данію. Сёння ў Нацыянальным музеі ў Капенгагене адбылася унікальная падзея. Прэзентацыя рэплікі крыжа Сафіі Менскай, дачкі менскага і полацкага князя Валадара Глебавіча, якую выдалі замуж за дацкага караля. Копія артэфакта 12 стагоддзя, якую стварылі на ахвяраванні беларусаў, сталася сімвалічным вяртаннем нашай гістарычнай памяці ў еўрапейскі кантэкст. Усе падрабязнасці з месца падзеяў нам распавядзе Сергей Пеляса. Сергей, вітаем і перадаем табе слова. Добрый вечер. Так, сапраўды, сёння ў Капенгагене адбылася цудоўная падзея. Вяртаецца імя Сафіі Менскай, князёўны з нашых земляў гістарычных, якая маладой дзяўчынкай, маленькай дзяўчынкай, па сутнасці, выехала з полацкай землі і праз некалькі год стала жонкай Вальдэмара I Вялікага, аднаго з самых уплывовых каралёў гісторыі Даніі, каралевы дацкай, якая нарадзіла аж 8 дзяцей, з якіх частка стала каралямі, двое сыноў сталі каралямі, а дачка стала французскай каралевай. І гэта гісторыя была абсалютна невядомая ў нас у Беларусі да пачатку 21 стагоддзя. Беларускі гісторык, які жыве ў Швецыі, спадар Катлярчук, адкрыў ёй упершыню. Затым гэтую тэму падхапіла Лізавета Дубінка-Гуща, дацкая гісторык беларускага паходжання. І цяпер вось так званыя піраты і піраткі крыжа каралевы Сафіі на чале з папулярызатаркай гісторыі беларускай Марыяй Грыц. Яны вось прыехалі ў Капенгаген і ў Нацыянальным музеі, дзе захоўваецца арыгінальны крыж 12 стагоддзя. Яны прывезлі рэпліку, копію крыжа, якую зрабіў грузінскі майстар паводле тэхналогіі вось менавіта 12 стагоддзя. І апошнімі дзесяцігоддзямі, у тым ліку ў Даніі, становіцца ўсё больш папулярная гіпотэза, што гэты крыж, які функцыянаваў апошнія сотні год пад назвай крыж Дагмар, а Дагмар гэта была невестка Сафіі, што гэта крыж ніяка не Дагмар, а менавіта крыж Сафіі. Чаму? Таму што Дагмар была чэшскай князёўнай, якая стала невесткай Сафіі. І крыж выглядае на ўсходні візантыйскі праваслаўны, ён не можа быць чэшскім крыжом. А значыць лагічна, што прывезла яе хутчэй за ўсё Сафія в рамках свайго пасагу. Цікавостка, гэты крыж невялікі, але па тых часах 12 стагоддзя ён каштаваў прыкладна 2 замкі, таму што была выкарыстана вельмі рэдкая, невядомая на захадзе тэхналогія стварэння гэтага крыжа. І яшчэ одна цікавая загадка, звязаная з гэтым крыжом, палягае на тым, што хутчэй за ўсё ёсць такая верагоднасць, што гэты крыж Сафіі зрабіў той самы майстар, які зрабіў і крыж Еўфрасіні Полацкай, то бок Лазар Богша. Бо Сафія Менская, Еўфрасіня Полацкая і Лазар Богша жылі ў тыя самыя гады. Розніца паміж прыездам Сафіі Менскай у Данію, як бы розніца паміж тым годам, калі Сафія Менская стала каралевай Даніі, выйшаўшы замуж за Вальдэмара, і годам, калі хутчэй за ўсё Лазар Богша зрабіў крыж для святой Еўфрасіні Полацкай, гэта прыкладна 6-7 год. То бок ёсць вельмі вялікая верагоднасць, што гэта Лазар Богша зрабіў 2 крыжы. Папросту Лазар Богша быў майстрам, які абслугоўваў замовы княжскай полацкай сям'і, да якой належала і Сафія, і Еўфрасіня. Еўфрасіня была цёткай Сафіі. Вось такая цікавая гісторыя. І мы бачым, як на нашых вачах крыж, які называўся крыжам Дагмар, хутчэй за ўсё памылкова становіцца крыжам Сафіі, што прызнаюць ужо і гісторыкі дацкія. Вось сёння куратар выставы, на якой захоўваецца арыгінал, сказаў, што так, што хутчэй за ўсё гэта все-таки Сафіі крыж, а не Дагмар. А чаму гэта памылка, уже сканчваючы гэтую гісторыю на сёння? Чаму памылка адбылася? Дык вось, у канцы 17 стагоддзя адзін з святароў дацкіх, ён займаўся магіламі дачкі Сафіі Рекісы і Дагмар. І хутчэй за ўсё падчас нейкіх працаў пераблыталі, перамешалі артефакты, якія знаходзіліся ў магілах абедзвюх гэтых спадарыняў. І крыж, які належаў да Сафіі, а потым да яе дачкі Рекісы, трапіў у магілу Дагмар, невесткі Сафіі. І толькі в 70-е годы дырэктарка Нацыянальнага музею, былая дырэктарка, адкрыла гэту памылку і напісала, што хутчэй за ўсё
гэты крыж прыйшоў з Беларусі, а значыць, ён прыйшоў з Софіі Менскай, і, магчыма, яго зрабіў Лазар Бокша. Таму вось такая цікавая гісторыя. І яшчэ цікавінка, калі хтосьці заўтра ў Капенгагене будзе раніцай, а 9 раніцы з-пад помніка Русалачкі пачынаецца шэраг розных акцый, у тым ліку канцэрт. І арганізатары, вось гэтыя піраты Софіі Менскай на чале з Марыяй Грыц запрашаюць, а мы на Белсаце будзем расказваць усе падрабязнасці гэтай казачнай гісторыі, якая адбываецца проста на нашых вачах. Дзякуем, Сергей, табе за гэтыя падрабязнасці. Натуральна, вышукваць беларускія цікавінкі ў агульнаеўрапейскай гісторыі гэта заўсёды і цікава, і важна. Дзякуем. І да нашай галоўнай тэмы і, на жаль, не аптымістычнай тэмы смяротная інфекцыя проста на аперацыйным стале ў Менску і Берасці. Прынамсі 9 чалавек загінулі пасля планавых аперацый на сэрца. Прычынай стаў нестэрыльны індыйскі прэпарат, у якім лабараторыі выявілі небяспечныя бактэрыі. Пра гэта сведчаць службовыя дакументы, што трапілі да ініцыятывы Белпола, якая вывучыла выданне «Зеркала». У цэнтры смяротнай трагедыі апынуўся індыйскі прэпарат «Кардеурэкс», які кардыяхірургі выкарыстоўваюць падчас самых складаных аперацыяў на адкрытым сэрцы, каб на некалькі секундаў спыніць орган дзеля дакладных маніпуляцыяў. Асноўны удар прыпаў на Берасцейскую абласную больніцу. Пасля такіх уколаў памерлі 8 з 13 пацыентаў. У праапераваных развіліся цяжкі сепсіс і гнойнае запаленне грудзіны. Яшчэ адна жанчына загінула ў сталічным РНПЦ «Кардыялогія», дзе астатніх 8 інфікаваных уратавалі. Экспертыза выявіла ў растворы і крыві амаль усіх памерлых пацыентаў устойлівыя да антыбіётыкаў бактэрыі. Пры гэтым у Берасцейскай больніцы пра заражэнне ў санстанцыю спачатку нават не паведамілі. Прэпарат у Беларусь даставіла кампанія UMB Farm паводле дамовы на 6 000 упаковак. Толькі пасля гібелі пацыентаў партыю з абароту прыбралі. Пазней небяспеку гэтых лекаў праз парушэнне стэрыльнасці афіцыйна пацвердзілі Сусветная арганізацыя здароўя і кантрольныя органы Індыі. І ўжо цяпер у нашай студыі Станіслаў Салавей, намеснік прадстаўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету ў сацыяльнай палітыцы і прафесійны доктар. Вітаем вас. Добрый вечар. Як бы вы ацанілі гэты выпадак з індыйскім прэпаратам, які апынуўся нестэрыльным? Гэта хутчэй, на ваш погляд, форс-мажор для беларускай сістэмы аховы здароўя? Не заўжды. Этот вопрос, который, в принципе, не имея всех документов и всей картины, сложно сказать, это форс-мажор или это закономерность течения обстоятельств. В любом случае, такие ситуации, к сожалению, они встречаются в вопросах чистоты, то есть встречаются даже в странах с очень жесткой регуляцией по типу США. То есть был случай, по-моему, в 2013 году, когда схожая, скажем так, ситуация, и тут действительно должен проводиться хорошее полноценное разбирательство. Стоит понимать, что компания, про которую идет речь, она не имеет сертификата в Европе и в США, у нее есть только локальные сертификаты, которые вроде как должно хватать. Но получение такого сертификата местного, хоть оно и по ВОЗовским требованиям, оно более простое, оно часто базируется на документах, на внутренних проверках. Нет приезда экспертов из, условно говоря, из США с более жесткой проверкой всех цепей раз. Второе, стоит понимать, нужно понимать, как препарат попал в Беларусь, то есть есть процедура. В Беларуси довольно жесткий фармконтроль, как бы это ни странно ни звучало, и все теоретически, все партии, они исследуются. И тут возникает аналогичный вопрос, что была вся партия бракованная или в ней был какой-то 1%, и выборочный контроль просто его пропустил в силу статистики. Либо же он шел по такому ускоренной процедуре, которая позволяет его избежать, опираясь на бумаги, предоставленные заводом-производителем. Но стоит понимать, одна из, не единственная, но одна из разниц, что проверяется комиссиями из ЕС и США, это невозможность подделки документации и изменения результатов тестов, которые уже были взяты. Индийское законодательство локальное, оно не настолько жесткое, поэтому такое, если мы посмотрим по статистике, скажем так, обращений, подъема отзыва лекарств, которые случаются в Индии, там, в Азии и прочее, это случается. То есть факт того, что завод, компания недобросовестная, пытаясь что-то скрыть, прикрывает глаза. Понятно, что это не идет речь о таких нарушениях, но тоже может быть. Плюс стоит понимать, что с одной стороны это были именно те пациенты, которые максимально уязвимы, то есть это операция на сердце, это не, при всем уважении к коллегам-стоматологам, не стоматологическая процедура или там не какой-то
таблетированный препарат, это внутривенно на пациента очень специфического. Возраст это раз момент. И возраст пациента, конечно. И второй момент, то, что скорее минимизировало, думаю, последствия для Беларуси, это то, что это очень узкий препарат в плане применения. То есть если бы он использовался массово по всем больницам, Брестская не подала рапорт, как должна была, про это я бы отдельно остановился, это вот действительно проблема Беларуси. Брестская не подала рапорт, но эти операции, которые делаются только там в больницах по пальцам одной руки в Беларуси, РНПЦ-кардиология подала. Если мы представим, что это в 20 больницах сразу, по одному случаю не подали, по второму не подали, и это бы накопилось гораздо больше. А так, скорее всего, больница сориентировалась, что если у вас есть за короткий промежуток времени осложнение, которое как-то вот не ложится, то есть воспаление после операции может быть. Но если оно резко и много, это что-то не то. И когда ты сложишь 2 плюс 2, что в этой больнице плюс РНПЦ-кардиология, тогда уже ищешь что-то общее и начинается более детальное исследование. Вы кажете про проверку. После питання, вот выявить проблему у даденим випадку, на якім етапі меліся ті у самой Індії, ті при поставці в Беларусь, ті уже непосредственно в больницах? Не должна ни одна система работать просто на доверии. Теоретически это должно контролироваться на заводе-производителя. Как показала практика, это, во-первых, может быть как злоумысел, то есть мы знаем, как завод определил, что что-то не то сделали, но закроем глаза, потому что партию утилизируют дорого, либо просто человеческий фактор или сбой аппаратуры прозевали, прошло мимо контроля. Для этого есть вторая линия контроля, уже когда прибор достается, он ложится, если нет ускоренной процедуры, на карантин, выборочно берутся препараты, изучается, все ли там хорошо, то есть проверяется партия. Это второй уровень контроля. И третий уровень контроля по факту, то есть любые нестандартные ситуации, нестандартные реакции, будь то аллергия, будь то инфекционные, они поддаются в соответствующей структуры, что есть осложнение после плановой операции. Гнойно-септически оно поддается. Но здесь очень, скорее всего, это мое предположение больше, что здесь очень сильно сработала особенность Беларуси, потому что у нас криминализованы даже врачебные ошибки и даже осложнения. Соответственно, первая естественная реакция клиники – попытаться это решить своими силами, не выносить ссоры из избы, потому что даже если это прочие обстоятельств, виноватым будешь ты, даже если не было твоей вины. РНПЦ-кардиология – это РНПЦ, оно на особом счету, и им гораздо больше спустят с рук, даже в плане осложнений, потому что мы РНПЦ, мы берем самых сложных, гораздо больше, скажем так, телефонного права и связи с Минздрава более близких, которые позволяют многие вещи, то, что простят в РНПЦ, не простят в рядовой больнице. Поэтому и понятно, почему РНПЦ сразу будет сообщать, и потому что, ну что вы мне сделаете, мы РНПЦ. И почему областная больница не имела такого спокойствия, чтобы сообщать сразу, хотя должна была это сделать, и, возможно, это бы привело к приостановке операции до дальнейшего разбирательства. Так, менавіта ў берасцейскай больніцы быў такі выпадак, калі яны не адразу паведамілі пра смяротныя выпадкі і пра тое, што знайшлі інфекцыю ў крыві памерлых пацыентаў. Чаму лекары ўсё ж такі баяцца такіх выпадкаў? Сістэма хутчэй асудзіць лекара, чым вышэй адказнага спецыяліста па праверцы? Как там, проблема, что все жалобы в Беларуси разбираются через Минздрав. И, соответственно, под их контролем, соответственно, всегда виноватым будет рядовой исполнитель. То есть это он виноват, что так случилось, а чиновник Минздрава всегда останется, или система в лице Минздрава останется в стороне. И тут стоит понимать, можно вспомнить дело, когда врач-интерн, заполучивший стандартное осложнение, то есть осложнение, это значит, все сделано правильно, но на 1000 выполненных процедур у 2 человек будет какая-то ситуация, которая быть не должно. Там, в данной ситуации может быть там, нагноение, расхождение швов, там, нагноение поставленного там, протеза, оно будет просто в рамках погрешностей. Врач-интерн за стандартное осложнение, по которому было согласие, что оно может быть, таскался по прокуратурам. Теперь вопрос. Если такое есть и любой нежелательный исход, даже который статистически вероятен и во всем мире встречается, равно для тебя поход в прокуратуру, где тебя будут обвинять то, что ты пытался пациента убить, пусть это даже не закончится уголовным твоим делом до суда, и тебя не посадят, но это все равно довольно сильный стресс тебе, чтобы ты это не выносил. То есть и тут начинаются дальше вопросы. Скорее всего, они лечили правильно, но просто старались это оставить на своем уровне, ну, не будем выносить ссоры избы, чтобы нас за это не отрывали руки по самой ноги. И то, когда это пришло уже не 1, не 2, не 3 случая, тогда уже поняли. Посев крови – это не то, что делается, не то, что готово за секунду. Мы его берем, пока идет определенное время. То, что при этом не были остановлены другие плановые операции, ну, это последствия этой системы. Последствия прятать осложнения
увеличивает то, что вместо их разбора или даже врачебных ошибок, когда ты думаешь, что делаешь все правильно, но по факту сделать что-то неправильно, не потому что ты дурак, а просто потому что вот так совпало, люди довольно сложные существа. Вот вы кажаце пра тое, што хаваць ускладненне, вось гэтая прывычка, а паўстае пытанне, ці тут правільна рабілі тое, што хавалі это ад грамадскасці, ці гэты ўзровень, то есть пра гэта Міністэрства здароўя мелася паведаміць грамадскасці? Самое страшное, что произошло сейчас, это несмотря на то, это не только гибель людей, то есть тут человеческое горе потеря близкого, но это и подрыв обалденнейшей доверия. То есть если бы Минздрав вышел, что, к сожалению, такая ситуация случилась, мы расследуем, да, это катастрофа и прочее, это бы в моменте, конечно, они имели неприятные вопросы от журналистов, ну, при их наличии в стране, конечно, но это бы не так подрывало доверие, когда то, что они пытались спрятать, слух-то все равно в Бресте про это 100% люди знали, потому что представьте, что ходят, условно говоря, мужья, жены, дети в больницу к своим родным, и тут узнают, что мой близкий, ваш близкий, и тут 2 + 2 сложи, что в Брестской больнице массово гибнут. Поползут слухи, и это самое поганое, и то, что это вскрылось Белполом, это еще раз большое спасибо этой организации, это представляет недоверие. То есть сколько теперь пациентов побоятся идти на плановую операцию, которым жизненно необходима, и через полгода столкнутся просто с ситуацией, когда их жизнь оборвется в связи с тем, что не была сделана плановая операция. Просто потому, что они будут бояться идти на плановую операцию. Потому что, мы же не знаем, а вдруг опять партия бракованная, а как мы это теперь проверим? Вы згадалі, адказваючы на наше пытанне сёння, што сапраўды да замежных прэпаратаў большы давер да кантролю іх якасці, чым да, магчыма, з іншых краінаў, але што тады тлумачаць выбар гэтага прэпарата? Ці тое, што індыйскі прэпарат мог быць больш танным, або прасцей яго даставіць, калі мы кажам пра цяперашнія умовы, магчыма, санкцыйныя дастаўкі, транспарціроўкі, і чым карысталіся раней, можа, вы ведаеце? Санкции... Толькі сёлета ў лютым ён трапіў. Санкции не распространяются на лекарственные препараты, это стоит... пропаганду любит этим манипулировать. В глобальном плане здесь решает цена. Стоит понимать, что есть оригинальный препарат, есть препарат дженерик. Это первое. То есть дженерик, он есть, может быть, даже выпущен европейскими компаниями, но он все равно уже не оригинальный, и к нему чуть-чуть всегда будет чуть больше подозрений. Разница именно в регуляции. То есть если мы говорим, что компании нужно получить лицензию локальную, то цена этой лицензии будет там полгодика или там пару месяцев и несколько там десятков тысяч долларов. И если мы говорим про европейскую сертификацию или американскую, там цена будет уже в миллионах и в годах. Соответственно, это дорого, но они потому Европа и США более жестко подходят, чтобы усилить контроль и минимизировать вероятность таких ситуаций, хотя они тоже бывают, но гораздо реже просто по той причине, что за это они платят. У этого есть обратная цена. Компания, которая проходит такие регуляторы, она должна эти затраты отбить, и, соответственно, цена препарата, который будет лицензирован в Европе, она будет просто по законам рынка дороже. Соответственно, здесь уже баланс цена-качество. То есть это не так, что какая-то там подпольная индийская контора купили какие-то там паленые лекарства, вот такая получилась. Это компания, которая поставляет много этих лекарств по Азии, по Африке. Оно есть, но риски у этой продукции выше в силу того, что менее жесткого контроля, который требует для прохождения американской или европейской лицензии. Поэтому выбор цена. Дженерикаў варта бояться, особливо, например, индийских? Любое лекарство имеет потенциальные риски. Любое лекарство может дать побочные действия, и любые лекарства, даже западные, можно в такие схожие ситуации были дважды за последние 20 лет в Соединенных Штатах Америки, довольно жесткой регуляции. Нету безопасных, и поэтому здесь важна не сколько бояться. Бояться лекарств не нужно, они все равно нужны. У любого лекарства есть риск, даже в конце концов аллергии. Но здесь именно важна скорость реакции медиков и понимание, что делать. То есть если что-то идет не так, все работает по закону, который в принципе написан правильно, в Беларуси он хороший. Инфекционный контроль, остановка плановых операций, посмотрели, поняли, что у нас вот этот возбудитель, знаем, чем его можно лечить, и если даже другие клиники в такое же, извините, вляпались, мы уже знаем, что ребята в Бресте в это влетели раньше, вот, то-то, у вас, скорее всего, вот это, то-то, то-то, то-то. А так получается, чуть спасло то, что эти больницы очень штучные, а так получается, что то, что произошло, вот этот диагностический поиск, проблема у нас, это связано с чем? С лекарством, с погрешностями в операции, с проблемой с самим пациентом. Тот же путь проделали и в РНПЦ кардиологии, и в Брестской больнице. А так Брест поделилась этим в кардиологии. Ребята, вот такая проблема, если вдруг что-то происходит, знаете, есть вот это, действуем вот так вот. Для этого это сделано. Но у нас это сделано, чтобы найти виновного
и демонстративно его наказать. Желательно, чтобы виновный был рядовым врачом, ну максимум заведующим отделением. Все. Што б вы цяпер параілі беларускім пацыентам, якіх чакаюць такога ўзроўню аперацыі на сэрца складаныя да ўвогуле аперацыі? Я понимаю, как сейчас это прозвучит, но, к сожалению, от таких вещей не застрахована ни одна система здравоохранения в мире, и такие ситуации могут быть. Я понимаю, что, к сожалению, очень многое, начиная там, еще до ковидных времен, в ковид это проступило очень сильно, Минздрав сделал, чтобы нарушить доверие между врачами и пациентами и не доверять системе здравоохранения. Но, поверьте, врачи, которые работают в Беларуси, я абсолютно уверен, что ни один из врачей в Беларуси не работает вне в интересах пациента. Они, правда, всеми доступными у них ресурсами пытаются сделать максимум для своих пациентов. Шкада толькі, што такія сітуацыі насамрэч падрываюць давер, і гэта паказвае наше і апытанне, калі мы запыталіся, ці давяраеце вы сістэме кантролю за якасцю лекаў пасля вось гэтай гісторыі, і не адказалі 69% наших гледачоў. Если бы Минздрав сразу сказал, что у нас катастрофа, будем разбираться, не паникуйте, это было бы имело гораздо меньше долгосрочных. Краткосрочные проблемы мы уже получили в виде смерти людей, предотвратимых смертей людей. Долгосрочно это подрыв доверия, а это разгребать будем еще не 5, не 10 лет. Поэтому индийское лекарство не равно плохое лекарство. Вот все, что могу сказать. Не все, к сожалению, лекарства в Беларуси доступны. То есть если бы у нас был бы относительно свободный рынок и европейские лекарства были бы, то человек мог бы купить, посчитав, что для него эти траты допустимые, лекарства с европейской сертификацией. Это бы не гарантировало ему полную безопасность, но ее бы чуть-чуть увеличило и дало бы ему спокойствие. Когда тебя лишают выбора, это еще больше подрывает уверенность. Поэтому я очень надеюсь, что эту ситуацию разберут так, как положено. Будет выяснено, почему прозевал лабораторный контроль внутри Беларуси, и был ли он, в принципе, в Беларуси. И постепенно, скажем так, эта история послужит уроком, а не просто неприятной картиной. Будем на гэта спадзявацца. Так. На гэта дзякую вам вялікі. Станіслаў Салавей, прадстаўнік аб'яднанага намеснік прадстаўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету сацыяльнай палітыцы і прафесійны лекар, быў госцем студыі Белсат. І да іншай тэмы 23 жніўня 1939 года, 87 гадоў таму, у Маскве быў падпісаны пакт Молатава-Ріббентропа. Па сутнасці, гэта быў пакт Сталіна-Гітлера, і менавіта так яго часта называюць у самой Нямецчыне. Сакрэтны пратакол да пагаднення вызначыў сферы інтарэсаў дзвюх дыктатараў ва ўсходняй Еўропе і прадугледжваў падзел Польшчы. Чаго Сталін і Гітлер хацелі дамагчыся ад гэтай дамоўленасці і якую адказнасць Савецкі Саюз нясе за падзеі 1939 года. Пра гэта карэспандэнт Белсату Алесь Сіліч напярэдадні гадавіны падзеі пагаварыў з 94-гадовым нямецкім гісторыкам Клаусам Швабе. Спадару Швабе, калі дазволіце, я хацеў бы пачаць нашу размову не з навуковых і гістарычных пытанняў, а з вашых асабістых успамінаў. Калі 23 жніўня 1939 года быў заключаны пакт Молатава-Ріббентропа, вам было, калі не памыляюся, 7 гадоў. Магчыма, сам гэты год не захаваўся ў дзіцячай памяці, але раскажыце, калі ласка, пра адну карціну або адзін успамін, які застаўся ў вас ад таго часу ці наступных ваенных гадоў. Я нічога не памятаю пра пакт Гітлера-Сталіна. У той час гэта было па-за межамі майго разумення. Але я добра памятаю пачатак вайны, які для мяне, вядома, быў як гром сярод яснага неба. Маці разбудзіла мяне, адчыніла дзверы і сказала: «Клаус, у нас вайна». Я не ведаў, што гэта азначае, але дагэтуль памятаю адчуванне, што здарылася нешта вельмі страшнае. Яшчэ адзін мой дзіцячы ўспамін звязаны з габрэйскім пытаннем. Я сутыкнуўся з ім ва ўзросце 6 гадоў у лістападзе 1938 года. У той час я жыў у невялікім мястэчку непадалёк ад Берліну. І мне даводзілася даволі доўга ісці да школы. Аднойчы непадалёк ад школьнага будынку я раптам убачыў кучу мэблі, якая гарэла, і падумаў, што гэта такое. Школьныя таварышы, з якімі я пазней яшчэ доўга падтрымліваў сувязь, пацвердзілі мае ўспаміны. Тады мы думалі, што гэта быў падпал. Мы пайшлі ў школу, дзе, вядома, усе гаварылі пра гэты пажар.
Мы спыталі пра яго ў настаўніка і, зразумела, пачулі афіцыйную нацысцкую версію таго, што адбылося. У той жа дзень я пайшоў да бабулі і дзядулі. Яны таксама гаварылі пра гэта, бо адбываліся і іншыя падобныя інцыдэнты. Я паўтарыў ім тое, што расказаў нам настаўнік, і добра памятаю рэакцыю дзеда. Клаус, проста маўчы. Ён не хацеў пра гэта гаварыць. Гэта была небяспечная тэма. Я быў дзіцем і, вядома, мог расказаць пра такую размову сваім школьным таварышам, а гэта магло ствараць праблемы з уладамі. Таму ў сем'ях, дзе былі дзеці, палітыку звычайна не абмяркоўвалі. Людзі баяліся таемнай паліцыі. Увесну і ўлетку 1939 года Савецкі Саюз адначасова вёў перамовы з Вялікай Брытаніяй ды Францыяй і з нацысцкаю Нямецчынаю. Чаму Сталін у выніку выбраў пагадненне з Гітлерам і чаго кожны з двух дыктатараў разлічваў дасягнуць, дзякуючы гэтаму пакту? З савецкага боку гэта быў паступовы працэс, які паскараўся па меры набліжэння вайны. Сталін усё больш пераконваўся, што ягоныя ўласныя інтарэсы не супадаюць з тым, чаго хацелі заходнія дзяржавы. Гэта вельмі важны фон. І Гітлер, і Сталін хацелі перагледзець парадак, усталяваны Версальскім дагаворам, у тым ліку існаванне незалежнай польскай дзяржавы і яе межы, а таксама, вядома, Рыжскі дагавор. У гэтым вельмі важным пытанні іхныя інтарэсы супадалі. Савецкі Саюз хацеў перагледзець умовы Версальскага і Рыжскага дагавораў, а таксама пазбавіцца іміджу боку, які прайграў, што ён меў на пачатку 1920-х гадоў. Гэта было і пытанне прэстыжу. І, вядома, сваю ролю адыгрывала і мінулае. Царская Расія ўключала ў сябе Польшчу, і адной з асноўных мэтаў Савецкага Саюзу было вярнуць тэрыторыі, што раней належалі Расіі, але былі страчаны на карысць Польшчы. Гітлер са свайго боку перш за ўсё хацеў бачыць Савецкі Саюз нейтральнай дзяржаваю. Ён усімі сіламі імкнуўся пазбегнуць сітуацыі, пры якой Польшча і заходнія дзяржавы з аднаго боку і Савецкі Саюз з другога маглі б аб'яднацца супраць Нямецчыны. У пэўным сэнсе Гітлеру было б дастаткова, каб Савецкі Саюз проста заставаўся ў баку і захоўваў нейтралітэт. Але тут узнікае пытанне адказнасці Савецкага Саюзу. Сталін урэшце хацеў не толькі застацца па-за вайною. На выпадак вайны і падзелу Польшчы ён настаяў на падпісанні спецыяльнага сакрэтнага пратаколу да савецка-нямецкага дагавору. Такім чынам, у сваіх мэтах Сталін пайшоў далей, чым мог чакаць Гітлер. І гэта вельмі важны фактар, бо пакт Гітлера-Сталіна быў не толькі пацверджаннем савецкага нейтралітэту. Ён таксама прадугледжваў сакрэтны план падзелу Польшчы, выкладзены ў сакрэтным пратаколе да пакту. Калі адказаць коратка, Савецкі Саюз хацеў атрымаць частку Польшчы ў выпадку вайны, а Гітлер разлічваў перш за ўсё на нейтралітэт Савецкага Саюзу, каб з пачаткам Другой сусветнай вайны Нямецчына не апынулася ў поўнай ізаляцыі. Шмат якія мае суайчыннікі дасюль не ведаюць, што адказнасць за развязванне Другой сусветнай вайны ляжыць не толькі на нацысцкай Нямецчыне, але і на Савецкім Саюзе, менавіта праз пакт Молатава-Рыббентропа. У адпаведнасці з гэтую дамоўленасцю Нямецчына напала на Польшчу з захаду 1 верасня, а Чырвоная армія з усходу 17 верасня. Ці згодныя вы з тым, што Гітлер і Сталін нясуць аднолькавую адказнасць за знішчэнне польскай дзяржавы? Адказнасць нясуць абодва бакі, але яна розная. Гітлераўская Нямецчына за пачатак Другой сусветнай вайны. Сталін за падзел Польшчы. Адказнасць Савецкага Саюзу, як я ўжо казаў, палягала на падзеле Польшчы і анексіі яе ўсходняй часткі. Пры гэтым Савецкі Саюз спачатку заставаўся па-за вайною. Як вы ведаеце, пасля таго, як Нямецчына фактычна разграміла Польшчу, былі ўзгодненыя дадатковыя сакрэтныя пратаколы. На вялікае расчараванне Гітлера Савецкі Саюз не выступіў супраць Польшчы адначасова з Нямецчынаю. Гітлер разлічваў, што нямецкія войскі атрымаюць падтрыманне савецкіх войскаў, але Сталін чакаў да таго моманту, пакуль не пераканаўся, што Нямецчына пераможа Польшчу. Як вядома, супраца нацысцкага і савецкага рэжымаў не скончылася падзелам Польшчы. 28 верасня Нямецчына і СССР заключылі дамову аб дружбе і мяжы, а Савецкі Саюз затым пастаўляў Нямецчыне сыравіну, неабходную для працягу вайны. Наколькі шчыльнай у сапраўднасці была супраца двух рэжымаў з верасня 1939 года да нападу Нямецчыны на СССР у чэрвені 1941.
Супраца паміж Нямецчынай і Савецкім Саюзам была найбольш інтэнсіўнаю менавіта ў той час, калі ў жніўні-верасні 1939 года былі падпісаныя дагавор і сакрэтныя пратаколы. Пазней супраца працягвалася. Быў падпісаны яшчэ адзін дагавор, здаецца, у пачатку 1940-х гадоў, які датычыў эканамічных пытанняў. Але з цягам часу гэтая супраца ўсё больш набывала пераважна эканамічны характар. Напярэдадні нападу Нямецчыны на Савецкі Саюз паміж імі ўсё яшчэ захоўваліся моцныя эканамічныя сувязі. Але палітычна ў дзвюх дзяржаваў ужо было мала агульнага, а польскае пытанне для іх, вядома, было ўжо вызначанае. І маё апошняе пытанне кароткае. Які галоўны урок з пакту Молатава-Ріббентропа Еўропа павінна вынесці сёння, калі Расія вядзе вайну супраць Украіны? Я б сказаў, што галоўны урок для Нямецчыны сёння ў тым, каб абавязкова трымацца разам з іншымі краінамі ў супрацьстаянні пуцінскаму рэвізіянізму. Бо Пуцін хоча аднавіць так званы рускі свет, вялікую імперію, якая ўрэшце можа распасцірацца аж да Атлантыкі. Украіна – гэта першая дзяржава на мяжы з Расіяй і адначасова першая лінія абароны Еўропы. Таму я цалкам падтрымліваю мужную барацьбу украінцаў. Я ніколі не чакаў, што яны здолеюць ужо 4 гады супрацьстаяць Расіі і абараняць сваю краіну. Што да магчымага пагаднення, яно павінна захаваць суверэнітэт Украіны і яе дзяржаўны характар. Але пакуль няма такіх прыкметаў таго, што Пуцін гатовы пайсці на такую саступку. Гаспадарства, і ўжо цяпер у нашай студыі з'явіўся Віталь Цыганкоў, які прадставіць свой аўтарскі праект «Высновы». Вітаем, Віталій, перадаем тебе слова. Дзякуй, зараз пачнем. Александр Лукашенко заўсёды ставіць на тых замежных палітыкаў, якія кепска заканчваюць, на міжнародных ізгояў. Ён вітае дыктатараў, спадзяецца, што яны пачнуць матэрыяльна дапамагаць Беларусі, аднак гэтыя чаканні заўсёды не спражваюцца. Таму без перабольшання можна сказаць, што вся гісторыя замежнай палітыкі Беларусі апошніх 30 гадоў – гэта гісторыя правалаў, гісторыя неправільных ставак ні на таго чалавека і ні на тую краіну. І я гэта паспрабую даказаць сваёй праграме. 20-21 жніўня ў Беларусі з афіцыйным візітам прэзідэнт Рэспублікі Саюз М'янма Мін Аун Ляйн. Гэта кіраўнік бязлітаснай вайсковай хунты, адказны за забойства больш як 100 000 чалавек, які прыйшоў да ўлады ў выніку вайсковага перавароту, гвалтоўна зрынуўшы з пасады нобелеўскую лаўрэатку міру Аун Сан Су Чы. Гэта адбылося ў 2021 годзе. Значная частка народу выступіла супраць перавароту, хунта ў адказ пачала страляць. На сёння ў краіне фактычна ідзе грамадзянская вайна. Уладу генералаў не прызналі дэмакратычныя краіны. І ведаеце, што пра гэтую краіну сказаў прэм'ер-міністр Беларусі Александр Турчин. Ён назваў Беларусі М'янму найбліжэйшымі партнёрамі і аднадумцамі. Аднак яшчэ нешта больш манументальнае традыцыйна для сябе выдал галоўны беларускі дыпламат. Сустракаючы замежнага дарагога госця, Лукашенко выкаціў яму вось такі сумнеўны камплімент. У вас такая одежда, у меня такой нет. Абсолютно европейский человек, а не азиатский. Гэта ввогуле што было? Кіраўніку азіяцкай краіны, лідару вайсковай хунты сказаць, што ты не азіяцкі чалавек? Да, можна творча развіваць гэтую плённую дыпламатычную ідэю і падчас сустрэчаў з афрыканскімі лідарамі казаць, што яны не такія афрыканцы, як выглядаюць. Што да сутнасці перамоваў, то тут, як заўсёды, нічога не мяняецца. У Беларусі ёсць все тэхналогіі, каб дапамагчы, навучыць, забяспечыць ім неабходным м'янманскі народ, заявіў Лукашенко. Карацей, купляйце беларускае. Да болю знаёмая схема. Традыцыйна, кожны візіт Лукашэнкі ў краіны далёкай дугі, альбо візіт кіраўнікоў гэтых краінаў Менск суправаджаецца прыкладна аднолькавым антуражам.
Прапаганда, захлынаючыся, рассказывала про неверагодныя вяршыні будучага тавараабароту паміж двума краінамі. Пералічваліся грандыёзныя праекты. Асабліва адзначалася, што мясцовы лідар сустракаў Лукашэнку з надзвычайнай пышнасцю і павагаю. Не так, як всялякіх там лідараў ЗША і Нямецчыны. Заключеныя дзесяткі міждзяржаўных пагадненняў, пройдуць дні культуры краіны Н у Беларусі, бакі абмяняюцца візітамі на ўсіх узроўнях, праводзяцца выставачна-кірмашовыя імпрэзы, дзелавыя формулы, развіваецца супраца, пашыраецца міжрэгіянальная супраца. Гэта я цытую дакументы Міністэрства замежных справаў у Беларусі. Яны пра кожную краіну пішуць прыблізна адно і тое. Аднак, праз некалькі гадоў аказваецца, што ніякага кардынальнага росту таваразвароту не адбываецца, што ўсе грандыёзныя праекты эканамічна неэфектыўныя і дружалюбная краіна зусім не супраць павялічваць свой імпорт Беларусь, але чамусьці абсалютна не жадае бачыць у сябе беларускі экспорт. Паводле такой схемы візіты, прапаганда, праекты, абяцанні в разы павялічыць экспорт, а на выхадзе альбо падзення таваразвароту, альбо яго рост за кошт імпарту, альбо ввогуле адмена большасці праектаў, развівалася большасць міжнародных кантактаў афіцыйнага Менску. На сёння Расія, Кітай і Еўразвяз разам складаюць каля 80% беларускага замежнага таваразварота. Весь астатні свет займае всяго 20%. І гэты адсотак істотна не мяняецца дзесяцігоддзямі, не зважаючы на шматлікія візіты і прарывы. Напрыклад, Лукашенко зрабіў 3 афіцыйныя візіты ў В'етнам, кожны раз з завываннем прапаганды аб прарыве і поспеху. І ведаеце, як змяніўся беларускі экспорт у В'етнам? Зменшыўся ў 2 разы. 108 мільёнаў даляраў у 14-м, 54 мільёны ў 25-м. Так што, насамрэч, сэнс такіх візітаў значна больш прасцейшы. З Лукашэнкам сустракаюцца дыктатары і міжнародныя ізгоі, якіх ніхто ў дэмакратычным свеце не прызнае. Беларусь сама застаецца міжнароднай ізаляцыі, пры гэтым робіцца адным з вокнаў у свет для іншых дыктатарскіх ізаляваных рэжымаў. Менск можа даць ім тое, чаго тыя не могуць атрымаць на захадзе: афіцыйныя сустрэчы, кантакты з кампаніямі, гандлёвыя дамовы, тэхніку і палітычную легітымацыю. Так што інтарэс взаемны, кажучы беларускай прыказкай, абое-рабое. Просто встретились два одиночества, развели у дороги костер. Пры гэтым паказальна, што кіраўнік вайсковай хунты М'янмы прыехаў у Менск адразу з Масквы, дзе был з візітам папярэднія дні 18-19 жніўня. А яшчэ з Менску на гэтым тыдні была дэлегацыя талібаў, якія пасля захопу ўлады ў Афганістане ў 2021 годзе застаюцца міжнародна ізаляванымі, ды іхняя ўлада не прызнаная шмат якімі краінамі. Таму яны ездзяць туды, дзе іх гатовыя прымаць – у Маскву і Менск. Ёсць яшчэ адна забаўная акалічнасць лукашэнкаўскай геапалітыкі. Найлепшыя стасункі яго складваюцца не проста з дыктатарамі, а з тымі дыктатарамі, якія кепска сканчаюць. Лукашенко прымудраўся стварыць цёплыя і душэўныя палітычныя дачыненні менавіта самымі адыёзнымі міжнароднымі лідарамі – ад Саддама Хусейна да Мілошевіча. Лідар лівійскай джамахіріі Муамар Каддафі, памятаеце, рассцілаў свой экзатычны шацёр у цэнтры беларускай сталіцы. Але потым хрусь и пополам. Над ним измывались, издевались, стреляли раненого, насиловали, крутили голову, руки выкручивали, ломали, а потом замордовали, замучили. Так што сярод самых грандыёзных правалаў беларускай замежнай палітыкі найбольш яскравым з'яўляюцца Іран і Венесуэла. Цяпер ужо мала хто памятае, якую сур'ёзную стратэгічную стаўку афіцыйны Менск рабіў на гэтыя краіны. Там улады Беларусі прыцягвала ўсё – антыамерыканізм, недэмакратычнае кіраўніцтва і, вядома ж, нафта. Чым жа скончылася, напрыклад, іранская авантура, якая з'ела мноства матэрыяльных ды арганізацыйных рэсурсаў? Нічым. Ніякіх беларускіх радовішчаў, ніякай іранскай нафты, ніякага стратэгічнага партнёрства. Праект вытворчасці іранскага аўтамабіля ў Беларусі таксама разваліўся. Больш за тое, в пачатку дзесяткі беларуская вонкавая палітыка в рэгіёне зрабіла радыкальны паварот, паставіўшы на супернікаў Ірану арабскія суніцкія рэжымы. А Венесуэла? Прэзідэнт Венесуэлы Уго Чавес з 2006-го ездзіў у Беларусь штогод, як на экскурсіі. Нават заключаліся кантракты на пастаўку нафты. Цяпер все праекты праваліліся, абодва бакі спрачаюцца, хто каму больш вінны, а таваразварот упаў амаль да нуля.
Не кажучи про тое, што прэзідэнт Венесуэлы Мадура цяпер пад арыштам США. Лукашенко спрабуе пабудаваць для сябе такую сістэму міжнародных сувязяў, дзе заходнія прызнанні і заходнія рынкі не будуць неабходнай умовай для існавання рэжыму. У гэтым сэнсе Менск ідзе след за Расіяй і ўсё больш фармуе стасункі з дзяржавамі, якія цяпер у напружаных стасунках з Захадам. Талибан, Иран, Паўночная Корея, Зимбабве, Ливия часов Каддафи, Венесуэла часов Чавеса и Мадуры, теперь и Мьянма, адразу пасля таго, як в краіне да ўлады прыйшла вайсковая хунта. Але вось такая акалічнасць. Яны не прыносяць ніякай эканамічнай карысці Беларусі і амаль все яны дрэнна скончылі. Дрэнна скончыць і кіраўнік менскага рэжыму. А напрыканцы выдання пераходзім да нашай сталай рубрыкі «Жыццё рэгіёнаў», якую мы робім разам з выданнем «Бэга-медыя». І для пачатку перанесемся ў Ліду, дзе поўную хадою ідзе рэканструкцыя аб'язной дарогі. За 42 мільёны рублёў будуюць першы ў гісторыі гораду падземны пераход з ліфтам і чатырохпалосную трасу. Але замест захаплення мадэрнізацыі праект выклікаў сярод мясцовых жыхароў хвалю крытыкі. Кіроўцы і жыхары вымушаныя цяпер цярпець вынікі маштабных работаў у сацыяльных сетках. Гараджане задаюцца пытаннем, навошта будаваць дарагі падземны тунэль у месцы, дзе пешаходны рух мінімальны і можна было б абысціся кнопкавым светлафорам. Асобныя спрэчкі выклікала даступнасць. Спускі будуць праблемаю для дачнікаў з роварам і людзей з інваліднасцю. Яшчэ адна нагода для трывогі. Надвор'е гараджане іранізуюць, што праз слабыя ліўнёўкі падземны пераход хутка зробіцца басейнам. Вось у горадне дзяржаўнае тэлебачанне разгледзела небяспечны экстрым у звычайнай дзіцячай забаве. Школьнікі ў парку Жылібера захацелі пагайдацца на доўгіх галінах вярбы, што спарадзіла трывожны сюжэт на мясцовым тэлебачанні з заклікам да бацькоў пільнаваць дзяцей і берагчы дрэвы. Аднак гарадзенцы аднадушна сталі на абарону школьнікаў. Мясцовыя жыхары ў соцсетках іранізуюць з прапагандыстаў. Маўляў, дзеці паводзяцца як дзеці. Людзі з цеплынёю згадваюць уласнае дзяцінства з тарзанкамі і дрэвамі. Да таго ж каментатары звярнулі ўвагу на праблему. У горадзе банальна не хапае цікавых і бясплатных пляцовак для падлеткаў. Таму дзеці проста знаходзяць прыгоды самі. І на гэтым завяршаем студыю «Белсат». Дзякуем гаспадарству за ўвагу і рэакцыі ў чаце онлайн-трансляцыі. Таксама будзем рады вашым падтрымання нашай трансляцыі лайкам або каментаром. Толькі дбайце пра ўласную бяспеку. Менавіта для вас працавалі Анастасія Русецкая і Юлія Лабанова. До сустрэчаў. Добрага вечара.